Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і як звычайна мы абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі у штотыднёвым жывым эфіры с нашим экспертам, гісторыкам, палітычным аглядальнікам Александром Фридманом. Добрый день, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер, вітаю. Ну что, як звычайна у нас як адмыслова рыхтуюцца до наших з вами эфіраў і подкидываюць розных інфармацыйных нагодаў для абмеркавання. Давайте, может быть, пачнем менавіта с такой апошняй навіны. Вельмі горача абмяркоўвалі, эмацыйна сустрэлі з'яўленне у публічнай прасторы фотаздымкаў с Віктором Бабарыкам. Але перш чым мы до гэтага конкретно ситуации звернемся, мне цікава, а на захадзе вот дзе-нибудь у СМІ, у прэсе, там ці ўвогуле можа быць там палітычны эстэблішмент, вот нейкім чынам гэта абмяркоўвалася, не было, не потрапіла гэта ў інфармацыйную повестку, гэтае з'яўленне фотаздымкаў Бабарыкі? Так, яны з'явіліся, насамрэч інфармацыя гэта прайшла і былі публікацыі, но гэта так кшталту таких вось навінаў, што вось з'явілася інфармацыя пра Бабарыку, што там хадзілі чуткі пра тое, што з ім можа нешта здарылася, што ён у дрэнным стане, што магчыма яго ўвогуле ўжо няма ў жывых, і зараз з'явілася інфармацыя, што ўсё ж таки ён жывы, і былі прадэманстраваны гэтыя фотаздымкі. Так што гэта інфармацыя з'явілася. Я ўжо не скажу, што гэта такой стала буйной тэмай, не буйной, конечно, гэта не стала у кантэксце ўсяго таго, што зараз адбываецца ў свеце, але шэраг сур'ёзных сусветных СМІ, нямецкіх, брытанскіх, амерыканскіх, яны звярнулі на гэта ўвагу. Ну а ввогуле тады, калі звярнуцца менавіта да з'яўлення гэтых здымкаў, мне спадабаўся каментар ад адной блогеркі, якая сказала: ну што ж ты, голуб мира, прыляцеў у калонію і выклаў гэтыя здымкі за 2 тыдні да вот гэта выбарчага рытуала правядзення дня галасавання. Чаму не было гэта зрабіць раней? Амаль 2 года ў рэжыме інкамунікада знаходзіўся Бабарыка. Вот ваша рэакцыя на з'яўленне гэтых здымкаў, і можа быць тады ёсць разуменне, чаму, з якім пасылам, што гэта можа азначаць? Там же не вельмі зразумела, калі сапраўды Партасевич там быў, калі гэта ўсё праводзілася, і я нават бачыў, калі не памыляюся, Зеркала пра гэта пісала, нават была інфармацыя пра тое, што ён некалькі разоў там быў, і некалькі разоў рабіліся гэтыя здымкі. Так што, магчыма, гэта было не учора і не пазаўчора, а можа нават і ў мінулым годзе, тым больш, што там Бабарыка віншуе ўсіх са святамі. Ну і хутчэй за ўсё, калі віншуеш са святам, ён не называе, якія там святы, но маецца на ўвазе відавочна Новы год і астатнія святы. Магчыма, гэты запіс быў зроблены яшчэ до Нового году, я прынамсі гэта не выключаю, і магчыма гэта далёка не ўсё, што яны, канешне, знялі. Гэта тое, што яны нам вырашылі паказаць на дадзены момант. Магчыма, будзе яшчэ нейкі працяг, магчыма, яны чакаюць, якая будзе рэакцыя, будзе пэўная рэакцыя, якая ім падабаецца, не падабаецца, можа будзе яшчэ нешта дадатковае, магчыма, не будзе, паглядзім. Чаму зараз? Ну, мне падаецца гэта відавочным, гэта ў кантэксце трэба разглядаць у кантэксце выбарчай кампаній. Лукашенко імкнецца стварыць такі досыць добры, разважлівы, спакойны фон для гэтай кампаніі. Таму і вызвалялі палітвязняў напрыканцы мінулого года. Я не выключаю, што будзе яшчэ адна хваля да выбараў, каб прадэманстраваць, што вось гэтую міласерднасць, што ў нас усё спакойна, мы можам сябе гэта дазволіць, і мы ўвогуле вось такія гуманныя. Для тых, хто сябе добра паводзіць, а для тых, хто нібыта выправіўся, мы іх таксама можам вызваліць. Магчыма, і гэта будзе. Гэта што тычыцца вось гэтага тэрміну. Таму менавіта ў кантэксце гэтай кампаніі. Чаму Партасевич? Ну, яны яго выкарыстоўваюць для такіх мэтаў. Ён жа з'яўляецца ў інфармацыйнай прасторы, калі гэта патрэбна камітэту дзяржаўнай бяспекі. Я думаю, што ён і хацеў бы з'яўляцца і часта ў інфармацыйнай прасторы. Можа, хацеў бы атрымаць і нейкую праграму на беларускім тэлебачанні, альбо нейкі сур'ёзны стрым, які б прасоўвала прапаганда. Но гэтага ўсяго няма. Яны яго бяруць для спецыяльных праектаў. Вось як было з Калеснікавай, зараз гэта было з Бабарыкам. Ну, сэнс у гэтым таксама пэўны ёсць, паколькі Партасевич гэта фігура вядомая,
прадстаўляць яго не трэба. Усё, што з'яўляецца ў кантэксце Пратасевіча, прыцягвае ўвагу, і гэта таксама магчымасць дадатковай гульні з захадам. Ну, можна паказаць, вось глядзіце, ёсць Бабарыка, ён знаходзіцца за кратамі. Мы ў прынцыпе не супраць з вами паразмаўляць і пачуць вашыя прапановы наконт Бабарыкі. А вось каб у вас яшчэ і ўзмацніць вашае жаданне, вось глядзіце, вось Пратасевіч, вось вы яго зрабілі з яго ахвяру, вы з яго рабілі чалавек, якога пераследуюць, а зараз ён дапамагае, зараз ён гуляе разам з намі. Я думаю, што вось такая пэўная псіхалагічная асалода ад выкарыстання Пратасевіча, яна ва ўладаў зразумела прысутнічае. Цяпер, што тычыцца прапановаў, гэта ўсё шмат у чым залежыць ад захада. Я думаю, што Лукашенко і такім чынам, да і напэўна і ў розных размовах фармальнага і нефармальнага характару, дзяржаўны бок беларускі, Лукашенко і ягоныя атачэнні, яны паказваюць, што яны гатовыя выслухаць перамовы, выслухаць не перамовы, выслухаць прапановы. Калі будуць прапановы, якія іх зацікавяць, ну, магчыма, і можа быць, што і Бабарыка можа быць памілаваны, вызвалены. Я б ужо так катэгарычна гэта не выключаў. Вось такі кантэкст з'яўлення гэтага відэа. Галоўнае, мы бачым, што Бабарыка жывы. Канешне, ягоны фізічны стан нельга назваць добрым, но мы бачым, што зрабіла з гэтага чалавека турма, але ён не выглядае як чалавек, якога зламалі. Я яшчэ раз я б нават падкрэсліў у гэтым кантэксце. Калі паглядзець на Бабарыку побач з Пратасевічам, ну, канешне, Пратасевіч куды маладзейшы, ўсё ж такі Пратасевіч знаходзіцца як-ніяк не ў турэмных умовах, ён знаходзіцца на волі, і ўсё ж такі людзі, якія знаходзяцца на волі, адрозніваюцца у сваім выглядзе ад людзей, якія знаходзяцца за кратамі. Але зламаны Пратасевіч, відавочна зламаны Пратасевіч выглядае куды горш на фоне Бабарыкі, якому, безумоўна, прыходзіцца вельмі цяжка, але які трымаецца і не выглядае як чалавек, якога яны зламалі. Калі б яны Бабарыку зламалі, яны б паказалі яго куды раней, і гэта былі б зусім іншыя здымкі. І, напэўна, яшчэ чаму зараз я б не выключаў, што яны чакалі з тым, каб прадэманстраваць Бабарыку таго моманта, калі ён будзе ў такім стане, калі яго можна будзе паказаць. Мы ж не ведаем, як ён выглядаў, напрыклад, 3-4 месяцы таму. Там жа былі розныя чуткі пра пабоі, пра фізічны гвалт супраць яго. Цалкам магчыма, што ўсё досыць банальна. Некалькі месяцаў таму ён, магчыма, быў проста не ў тым стане, што яго можна было б паказаць. Зараз тое, што яны паказалі, гэта паказвае, што робіць з людзьмі беларуская турэмная сістэма. Але магчыма, ну, гэта спекуляцыі, канешне, але магчыма, паказаць яго раней было проста немагчыма. Таму яны зараз вырашылі гэта зрабіць, пакуль такая магчымасць ёсць. Адразу пачаліся спрэчкі, ну, не спрэчкі, а меркаванні выказвацца з нагоды таго, што вось рэжым, вось КДБ ці там хто яшчэ такі дае сігнал захаду, што ў нас ёсць тавар, давайте мы тут гатовыя да гандлю. Але калі вось прыгадаць тую сітуацыю, пра якую вы таксама сказалі, колькі часу таму той же самы Пратасевіч выклаў фота здымкі з Марыяй Калеснікавай, таксама вывеўшы яе з рэжыма інкамунікада, больш за тое ёй дазволілі сустрэцца з бацькам і гэтак далей. І што? Ну вот нібыта таксама можна сказаць, вот знак, вот тавар, мы готовы гандлявацца, але нічога далей не было чуваць, прынамсі ніхто нічога ў публічную сферу не выйшла. Ўсё, што сталася пасля з'яўлення гэтага фотаздымка з Калеснікавай, гэта у дэмакратычных сілах павялічыліся дыскусіі і павялічыўся такі ракурс на тое, што трэба ўсё ж такі больш рабіць для вызвалення палітвязняў, схіляць заходніх палітыкаў да перамоваў з рэжымам, з Мінскам. Ну, карацей кажучы, вот толькі гэта больш как бы так акцэнтавалася на гэта увага. Ці варта разлічваць, што зараз нешта зменіцца больш значна у параўнанні з той сітуацыяй і з'яўленнем фота Марыі Калеснікавай?
Ну, з пункту гледжання лукашэнкаўцаў, то вось гэты эфект, калі пачынаюцца размовы пра тое, каб пайсці на нейкія кампрамісы, каб схіляць захад да адмены санкцыяў і іншае, гэта ж той дыскурс, які лукашэнку падабаецца, які лукашэнку патрэбны, то бок калі гэты эфект сапраўды прысутнічае і будзе мець наступствы і будзе гэта працягвацца, ну можна сказаць, што дасягнулі пэўную мэту, лукашэнкаўскі бок у гэтым сэнсе пэўную мэту дасягнуў. Калі ўвогуле разглядзець эту камбінацыю з Калеснікавай і з Бабарыкам, яна мне падаецца ўсё ж таки больш складанай. Гэта не просто вось такая размова, мы вам показалі, чакаем ад вас перамоваў. Я сыходжу з таго, што нейкія там кансультацыі, размовы на нефармальным узроўні за кулісамі, яны ўсё роўна прысутнічаюць. І мэта Лукашэнкі у гэтай сітуацыі паказаць Калеснікаву, паказаць Бабарыку, як бы пацвердзіць, што яму ёсць чым гандлявацца. Бо ніхто ж не ведае, вось калі ад Лукашенко кажа, што з Калеснікавай, напрыклад, усё нармальна, як ён казаў Розенбергу у інтэрв'ю. Просто там нібыта яе родныя ці Калеснікавай не цікавяцца. Ну гэта словы і у публічнай прасторы ён можа і далей кідаць. Тыя людзі, з якім размаўляюць, якія можа быць гатовы прынцыпова весці з ім нейкія перамовы альбо разглядаюцца як патэнцыйныя перамоўшчыкі, яны ж хаця жадаюць бачыць, што сапраўды з Калеснікавай усё нармальна. Увогуле, пра што можна весці перамовы, калі ты не ведаеш, у якім стане знаходзіцца чалавек, вызвалення якога ты дамагаешься. І ў гэтым сэнсе Лукашенко робіць гэты крок. Ён паказвае, так, я прынцыпова гатовы да перамоваў, вы жадаеце пабачыць, у якім стане Бабарыка, у якім стане Калеснікава, напрыклад, я вам пакажу, у якім стане. Можа, ў будучыні не выключаю, калі-небудзь пакажуць, у якім стане знаходзіцца Ціхановскі. Вось, і спіс знакамітых палітвязняў, яго можна працягваць. Чаму не ідуць там нейкія зрухі? Ну, таму, што Лукашенко відавочна не атрымлівае тых прапановаў, якія яго задавальняюць, а магчыма, не атрымлівае ўвогуле аніякіх прапановаў. Тут у Лукашэнкі сітуацыя, яна ж такая досыць складаная. У яго ёсць гэтыя палітвязні. Гэта знакамітыя палітвязні. Вызваліць іх, ну вось калі ён вызваліць раптам Бабарыку, у яго новага Бабарыкі ўжо не будзе. Бо Бабарыка гэта штучны тавар. І вось за такого чалавека, як Бабарыка, ён хоча атрымаць нешта асаблівае. Ён мог жа зрабіць там пэўную інвестыцыю. Напрыклад, што я маю на ўвазе? Узяць, уласна кажучы, нейкага знакамітага палітвязня, умоўна кажучы, Калеснікаву, Бабарыку, Севярынца, Статкевіча, і сказаць, вось я гэтага чалавека вызваляю, вы назад пачобуту у выпадку з Польшчай. Я вызваляю гэтага чалавека, я вам дасылаю сігнал, вось глядзіце, гэта мой жэст добрай волі. І калі б ён гэта зрабіў, магчыма, гэта бы заўважылі і да гэтага паставіліся на захадзе зусім інакш. Но Лукашенко не хоча гэта зрабіць, бо ён ведае, а што гэта будзе? Вось я возьму пачобута, вызвалю. А калі палякі мяне падмануць? А я не атрымаю за яго тое, што я жадаю. А дзе я возьму вось такога новага пачобута? І тое ж самае з Калеснікавай, і тое ж самае з Бабарыкам. Таму, калі там будзе ісці нейкі гандаль, увогуле, калі ён увогуле будзе ісці, ён будзе вельмі складаны, бо Лукашенко будзе рабіць усё, каб не прадзешавіць з свайго пункту гледжання. Дарэчы, ось я звярну увагу на такі невялічкі матэрыял. Там, здаецца, было под назвай 5 прычынаў, чаму рэжыму было б выгадна вызваліць Алеся Бяляцкага. І вось сапраўды, слухаючы вас, я задумаўся. Вот зараз вы пералічвалі палітыкаў, людзей, якія тым ці іншым чынам у палітычную барацьбу вайшлі. А ёсць Бяляцкі, праваабаронца, нобелеўскі лаўрэат. Вот яго-то акурат таки можна было без усялякіх там умоваў вызваліць, а ўжо потым, калі гандаль, тады ўжо там гандлявацца там з Польшчай праз пачобута, там з Бабарыкай, там Калеснікавай, там з Германіяй, там ці з іншымі там заходнімі краінамі. Вот нават на гэта не ідзе, ці як вот вам бачыцца? А я думаю, што ён не ідзе на вызваленне Бяляцкага, бо гэты статус, які ёсць у Бяляцкага, ён падвышае яго вагу
а значыць і падвышае ягоны кошт. Ну давайте, Бабарыка гэта палітык. Бабарыка гэта папулярны чалавек у 20-м годзе, адзін з сімвалаў 20-го года. Ну наколькі Бабарыка папулярны сёння, гэта пытанне адкрытае, але гэта вядомы чалавек. І ён вядомы перш за ўсё ў Беларусі. Што тычыцца міжнароднай вядомасці, ну іншых нобелеўскіх лаўрэатаў у распараджэнні Лукашэнкі няма. І зразумела, за нобелеўскага лаўрэата ён хоча таксама атрымаць нешта надзвычайнае. Ёсць выдатны прыклад, звязаны якраз таки з нобелеўскімі лаўрэатамі. Гэта гісторыя кітайца Лю Сяобо, які знаходзіўся ў вельмі цяжкім стане здароўя. Злучаныя Штаты, Германія і іншыя яны спрабавалі яго вызваліць. Рабілі шмат чаго ў 2010-е гады, там звярталіся да Китая з рознымі прапановамі. Ён таксама быў праваабаронцам, кітайскім праваабаронцам, вельмі вядомым чалавекам у Кітаі. Але кітайскія ўлады праявілі упартасць. Сказалі: не, мы яго вызваляць не будзем, асабліва пад ціскам вызваляць не будзем. Ну і відавочна, што тыя прапановы, якія рабіліся з заходняга боку, яны кітайцаў не задаволілі. Лю Сяобо так і не вызвалілі. Ён памёр у турэмным шпіталі. Вось з Лукашэнкам, ну тое ж самае, ён разумее, што гэта нобелеўскі лаўрэат. За нобелеўскага лаўрэата можна атрымаць нешта асаблівае. Ну вось ён і чакае прапанову. Той час, калі Лукашенко быў гатовы ісці на нейкія інвестыцыі, каб там, не ведаю, палепшыць стасункі, іншае, гэта прайшло. Ён разумее, тыя, хто ў яго ёсць, гэта штучны тавар. А вось штучным таварам трэба абыходзіцца вельмі асцярожна. Дарэчы, яшчэ адзін прыклад могу узгадаць, гэта гісторыя Юрася Зінковіча. Ён жа амерыканскі грамадзянін. І вось калі дзейнічаць лагічна, вось зараз у Лукашэнкі, які імкнецца усталяваць добрыя стасункі з Трампам, наладзіць, які выказваецца так прыязна наконт Трампа і іншае, у Лукашэнкі будзе магчымасць звярнуць на сябе ўвагу. Гэта зрабіць вельмі проста. Вось Трамп, новы прэзідэнцкі тэрмін Трампа пачынаецца праз некалькі дзён. Чаму б Лукашэнку проста не вызваліць Янковіча і не сказаць: вось глядзіце, гэта, ну, можна не казаць, што гэта падарунак. Вось амерыканскі грамадзянін, мы жадаем мець добрыя стасункі за злучанымі Штатамі. Я паважаю спадара Трампа. Вось з Байденом я гэта не рабіў, а вось у гэтым выпадку я гэта раблю. Янковіч выходзіць на волю і накіроўваецца ў злучаныя Штаты. Гэта быў бы, напэўна, добры сігнал і добры месседж. І амерыканцы бы, думаю, гэта таксама заўважылі. Але ці гатовы пайсці Лукашенко на такі крок? Магчыма так, а магчыма не. Магчыма, гэта тая ж самая логіка. Ну вось, зараз я вызвалю гэтага Янковіча, ён амерыканскі грамадзянін. Я за амерыканскага грамадзяніна мог бы яшчэ нешта ўсё ж таки атрымаць. І ёсць, напэўна, у Лукашэнкі надзея нешта атрымаць. А я яго вызваліў так, за тое, што мне амерыканцы сказалі: дзякуй, Лукашенко. Ну, дзякуй, гэта, напэўна, замала для Лукашэнкі. Добра, давайте гэтую тэму пакуль пакінем. Я думаю, мы яшчэ будзем не адзін раз бліжэйшым часам да яе звяртацца, але ўжо калі узгадалі гэты выбарчы рытуал, акурат сёння мне трапіўся на вочы допіс у тэлеграм-канале Сергея Навумчыка. Дарэчы, калі ўжо про телеграм-каналы, подписывайтесь на телеграм-канал спадара Александра Фридмана и не забывайте подписываться на YouTube канал Еврорадио. Ставьте свои подобайки, натискайте на звоночек, каб не пропускать наши штотыднёвыя сустрэчы, размовы и анализ. Ну и безумоўно расширывайте, калі для вас гэта бяспечна. Так вось, Навумчык піша, я тут там допіс кароткі, але я яго яшчэ больш скарачу. Акцыю рэжыму 26 студзеня Захад не прызнае свабоднымі выбарамі, як не прызнаваў у 2001, 5, 10, 15, калі, не лічачы Лукашэнку дэмакратычна абраным, Захад, тым не менш, меў з ім справу як з рэальным кіраўніком. На жаль, не ведаю, ці разумеюць гэта ў штабах, але рабіць выгляд, што гэтага дакладна не адбудзецца, недальнабачна і нерацыянальна. Так вось, як вы лічыце, ўсё ж такі
пасля 26 студзеня, ці не варта чакаць, што сапраўды захад скажа: ну ладно, тут же ж вот на гэтых выборах, да, яны не свабодныя, да, Лукашенко нелегітымна, да, мы выборы не прызнаем і Лукашенко не прызнаем, але сітуацыя змянілася, электаральны цикл прокруціўся, ну і как бы трэба мець справу с тым, хто рэальна мае уладу на гэтай тэрыторыі. Ну, карацей кажучы, вярнуцца да тых же самых перыядаў, пра якія піша Навумчык. Ці магчыма такое і наколькі гэта рэальна? Я б сказал, что гэта не звязана з выбарамі, не з тым, як Лукашенко гэтыя выбары праводзіць. Якія ў яго будуць стасункі, ці ўвогуле будуць нейкія стасункі і кантакты з захадам, з дэмакратычнымі краінамі, будзе залежыць ад знешнепалітычнага становішча, ад справаў у Еўропе, чым скончыцца гэтая вайна і якую палітыку будзе праводзіць Лукашенко. Нават вось у падчас гэтага прэзідэнцкага тэрміну, які вось блізіцца да свайго лагічнага завяршэння, нават у гэты час у Лукашэнкі былі пэўныя стасункі з заходнімі краінамі. Быў жа той же міністр замежных справаў Венгрыі Сіярта, які прыязджаў у Беларусь. У 22-м годзе, у першыя дні пасля расійскага ўварвання ва ўкраіну быў, напрыклад, тэлефонны званок ад Макрона, якому трэба было высветліць, як будзе паводзіць сябе Лукашенко. Што, Макрон не ведае, хто такі Лукашенко, што Лукашенко нічога супольнага з дэмакратыяй не мае, што гэта дыктатар. Канешне, ён гэта ведае, но у Макрона быў рэалістычны падыход. Макрон хацеў пазбегнуць уцягвання яшчэ адной краіны ў вайну. Таму ён кінуў усе гэтыя разважанні легітымны, нелегітымны Лукашенко. Лукашенко там кіруе, таму я размаўляю ў гэтым экстрэмальным, экстраардынарным выпадку з Лукашенко. Што было ў 2021 годзе, калі Ангела Меркель размаўляла з Лукашенком падчас міграцыйнага крызіса. Да, гэта было цяжка і непрыемна, но ўсе размовы, якія Меркель праводзіла з Лукашенком, яны былі вымушаныя і вельмі непрыемныя. Яна што, ахвотна прыехала ў 2015 годзе менавіта ў Мінск на гэтыя перамовы, ей перамовы асабліва прыемнымі не былі, і тым больш гаспадар гэтых перамоваў. У 2021 годзе, ну, проста выйсця іншага не было, не знайшоўся іншы еўрапейскі палітык, які жадаў бы з Лукашенком размаўляць. А трэба было б гэтую праблему на мяжы вырашаць. Таму Меркель, якая сыходзіла ў гэты момант з палітыкі, яна гэта для сябе ўзяла. Так што калі сітуацыя будзе змяняцца і будуць нейкія пытанні, дзе неабходна будзе размаўляць з тым чалавекам, які сёння з'яўляецца ў Беларусі уладай, ну будуць яны будуць размаўляць. Размаўляць з кімсьці не азначае прызнаваць гэтага чалавека легітымным. Так, можна да яго ставіцца па-рознаму, але ўлада застаецца уладай. На сённяшні момант нейкія пытанні, сур'ёзныя пытанні, звязаныя з Беларусю, немагчыма вырашыць без размоваў з Лукашенком. Пакуль на дадзены момант не выглядае так, што гэтыя выбары нешта зменяць. Што Захад вось паглядзіць, што гэтыя выбары адбыліся і скажа: ну ўсё нармальна, ўсё добра, ён выдатна сябе паводзіць. Не, гэтага не было і гэтага відавочна не будзе. Так што гэтым у мяне, я ў гэтым увогуле не сумняваюся. Вось. Ну, а ў астатнім сітуацыя можа змяніцца. Сітуацыя палітычна, канешне, можа змяніцца. Но хутчэй за ўсё будзе ў дачыненні да Беларусі праходзіць так званы венесуэльскі сцэнарый. Вось Мадура таксама правёў выбары, яны былі сфальсіфікаваныя. І што? Стаўленне да Мадура не змянілася. Ну, калі Захаду трэба вырашаць нейкія пытанні, звязаныя з Венесуэлай, яны звяртаюцца да Мадура. Ну так, дарэчы, калі ўжо кажам пра магчымыя там стаўленне Захаду, а ці не атрымаецца так, што чарговы раз Захаду падкладуць, умоўна кажучы, свінню у выглядзе, ну, да прыкладу, чарговага міграцыйнага крызісу. Тут же ж вот днямі Лукашенко ізноўку заявіў, што да нас тут едуць с усхода людзі, ну мы ж не можем іх как бы не пускаць, яны ж там законна едуць, ну па нейкіх там, можа, турыстычных візах ці яшчэ што, а потым мы тут вас на мяжы абараняць ад іх не будзем, калі раптам яны што сабе там надумаюць у якую-нибудь Германію там ламануцца за сацыялкай нямецкай. І атрымліваецца як? Гэта што? Гэта намёк на тое, што рыхтуецеся да чарговага крызісу ці што? Як это ўспрымаеце вы, як это ўспрынялі ўвогуле на Захадзе?
Да, я не пабачыў, што гэта нехта ўсур'ёз успрымаў, бо гэтая рыторыка з ад Лукашэнкі яна сыходзіць раз нічога тут жа прынцыпова новага няма. Но я думаю, што Лукашенко, калі ён гэта прамаўляе, ён павінен разумець і напэўна разумее, што сітуацыя ў Еўропе змянілася. Ён прайграў у 21 годзе. Калі ён прайграў у 21 годзе, гэта былі зусім іншыя часы. І он спрабаваў ужо тады з дапамогай міграцыйнага крызісу дабіцца адмены санкцыяў, так бы мовіць, выйсці на прызнанне, на развязку з захадам. І што ён у выніку атрымаў? У выніку ён атрымаў нічога не атрымаў. Санкцыі засталіся, і нават тыя санкцыі былі ўведзены новыя санкцыі за міграцыйны крызіс. І Еўропа ўжо зараз падрыхтавалася, яна падрыхтаваная да такіх крокаў з боку Лукашэнкі, там що уважліва назіраюць за рознымі міграцыйнымі працэсамі. Але гэта быў 21 год. У 21 годзе, калі быў гэты крызіс на беларуска-польскай мяжы і на мяжы Беларусі з краінамі Балтыі, гучалі у той жа Еўропе, сапраўды ў Германіі нават гучалі галасы пра тое, што глядзіце, там не шмат ужо гэтых людзей. Можа і мае сэнс нейкім чынам гэта арганізаваць і скончыць гэтае пытанне. Там жа не десяткі і не сотні тысяч. У выніку гэты погляд ён не перамог. Рэакцыя еўразвяза была вельмі жорсткай. Вынікам была параза для Лукашэнкі. Сёння мы ўжо ў 25 годзе жывем. І стаўленне да міграцыі увогуле і да нелегальнай міграцыі ў еўразвязе шмат у чым змянілася. Нават калі паглядзець на еўрапейскія выбары, якія ідуць, і ўвогуле на палітычныя тэндэнцыі, то ёсць відавочныя зрухі ў права. І відавочныя зрухі ў падтрымку антыміграцыйных мерапрыемстваў. То бок настроі ў Еўропе за апошнія гады відавочна змяніліся. Мы можам, канешне, шмат дыскутаваць пра тое, у які накірунак гэта ўсё ідзе і якія гэта можа мець наступствы для еўрапейскай дэмакратыі, але гэта факт. Гэта значыць, што гэты шантаж Лукашэнкі ён не спрацуе. Калі сапраўды будзе спроба арганізаваць новы міграцыйны крызіс, гэтым разам рэакцыя з боку еўразвяза будзе яшчэ куды больш жорсткай, чым яна была ў 2021 годзе. І Лукашенко павінен гэта ведаць. Калі ён гэта паспрабуе, ён атрымае дадатковыя санкцыі, і ў яго будуць у самога праблемы з мігрантамі. Паколькі гэтым разам пускаць іх не будуць, а гэта значыць, што яны ў значнай ступені застануцца альбо на тэрыторыі Беларусі, альбо Лукашэнку прыйдзецца паспрабаваць накіраваць іх туды, адкуль яны прыехалі. Давайте да тэмы звернемся яшчэ. Яна, праўда, прагучала некалькі дзён таму, але да гэтага часу застаецца, прынамсі, цікавай. Так вось, днямі спадару Фрыдману даў інтэрв'ю Зеленскі. Не нашаму Фрыдману, не Александру, Лексу Фрыдману, але тым не менш. І там прагучала шмат розных цікавостак, скіраваных на розную, так бы мовіць, аўдыторыю. Безумоўна, беларускай аўдыторыі найперш было цікава тое, што тычылася беларуска-украінскай тэматыкі. І вот давайте яе, ў прынцыпе, для пачатку і возьмем. Як вы лічыце, чаму ўсё ж такі Зеленскі вырашыў, шмат хто кажа, звярнуць увагу найперш не што было сказано, хаця гэта таксама важна, а калі гэта было сказано, у якіх умовах, у якіх абставінах. 3 гады вайны. Чаму зараз вось менавіта Зеленскі вырашыў звярнуцца да першых дзён пачатку вялікай вайны і прыгадаць размову з Лукашэнкам? Што такое? Што это замінала яму раней пра гэта сказаць? Не адзін раз інтэрв'ю бралі ў яго. Вельмі добрыя вялікія сусветныя каналы. А тут нейкі нават не скажа, што журналіст, але вот такі чалавек з ЗША і гучаць такія гучныя заявы. Чаму?
Ну тут ёсць жа зноў жа пэўная асаблівасць, калі б нехта прыехаў да Зяленскага і ўзяў яго інтэрв'ю, і ў цэнтры ўвагі была тэма Беларусі, і яму адмыслова задавалі пытанні наконт Беларусі і наконт Лукашэнкі, хутчэй за ўсё мы пачулі бы тое, што мы пачулі зараз, куды раней. Но паколькі ў інтэрв'ю розных інтэрв'ю, якія даваў прабачце Зяленскі, тэма беларуская прысутнічала хутчэй маргінальна, яе закраналі, але вось яна не была ў цэнтры ўвагі, таму ён так асабліва да беларускіх тэмаў і не звяртаўся. Гэта з аднаго боку, а з другога боку, ну гэта вядома, што ў пэўны момант узнік статус-кво паміж Беларусю і Украінай. Беларусь і Украіна, яны знаходзяцца, так бы мовіць, у стане халоднай вайны. Холодной войны раз-пораз з гарачымі элементамі, назовем гэта так. З аднаго боку, з тэрыторыі Беларусі на дадзены момант няма абстрэлаў тэрыторыі Украіны, і з тэрыторыі беларуская армія не ўдзельнічае актыўна ў гэтай вайне. З другога боку і з боку Украіны няма нейкіх там акцый супраць Беларусі, няма бамбардзіроўкі беларускай тэрыторыі і іншае. То бок вось гэты статус-кво ён усталяваўся. Ён галоўным чынам не парушаецца. Хто яго раз-пораз, я б нават не сказаў, што парушае, але ўдзельнічае ў непрыемным для Ўкраіне накірунку, дык гэта Лукашенко, які робіць выказванні, досыць абразлівыя выказванні на адрас Зяленскага. Увогуле, яго манера, калі ён размаўляе пра Зяленскага, як ён гаворыць пра яго, яна досыць надменная, абразлівая, вось такая па прынцыпу «я апантаны, умелый палітык з велізарным вопытам, а ты хто такі? А ты ніхто, ты Володя Зеленскі, як ён любіць там казаць. Ну, вы можете себе, напрыклад, уявіць, каб Зеленскі, гаворачы там пра Лукашенко, там сказаў бы, а вось Саша Лукашенко. Вось ўжо фармулёўка, ўжо так, як гэтая фармулёўка ідзе, яна досыць зняважлівая. Гэта, так бы мовіць, такі паважны чалавек размаўляе з юнаком, якога ён асабліва не паважае. Ну і акрамя таго, там жа было рознае з боку Лукашэнкі, асабістыя абразы, тая ж гісторыя з гнідай, разважанні наконт яўрэйскага паходжання Зяленскага. Канешне, для Лукашэнкі гэта не настолькі важная тэма, як для Пуціна, які проста вось без гэтай тэмы ўжо жыць не можа. Але ў Лукашэнкі яна таксама прысутнічае. Вы што думаеце, што ў Кіеве гэта не заўважылі? Канешне, заўважылі і пра сябе адзначылі. А ўсе гэтыя выказванні пра перамовы, у якіх там Лукашенко збіраецца ўдзельнічаць, тыя саветы, якія ён робіць у краіне, гэтыя разважанні пра магутнасць расійскай арміі, пра праблемы украінскай арміі, яны гэта ўсё для сябе адзначылі. І гэта ўсё накапілася. І ў пэўны момант гэта выплёскиваецца. У пэўны момант Лукашенко палку перагнуў. Вось менавіта таму, з майго пункта гледжання, з'явілася і жыве Беларусь у навагодняй прамове Зяленскага. Не таму, што яму Беларусь так важна. Не думаю, што яму важна. Я думаю, што я ўжо мінулы раз гэта казаў, яшчэ раз паўтаруся. Зяленскі, як мне падаецца, да Беларусі, да беларусаў і да Лукашэнкі, і асабліва да Лукашэнкі, ставіцца не вельмі прыязна. Назовем гэта так дыпламатычна. Але яму хацелася, напэўна, зрабіць нешта непрыемнае Лукашэнку. Паставіць Лукашэнку на месца. Ну, атрымалася. Вось гэтая навагодняя прамова, яна Лукашэнку зачапіла. Ну, чаго Лукашенко для яе звярнуўся падчас калядных святаў раптам праз такую паузу, але звярнуўся. Цяпер, што тычыцца падкаста Фрыдмана. Калі паглядзець на гэты падкаст, то там відавочна, што гэтая тэма Беларусі, яна ўзнікла раптам. Гэта быў, як мне падаецца, экспромт з боку Зяленскага. У пэўны момант падчас размовы у яго прыйшлі пэўныя асацыяцыі, і казаў ён пра Беларусь досыць эмацыянальна. Там розныя рэчы, яны не зусім зразумелыя. Напрыклад, тая ж гісторыя з мазырскім НПЗ. Што ён там мае на ўвазе? Гэта гучала прыкладна так, што нібыта Лукашенко нават яму прапаноўваў ударыць па мазырскаму НПЗ, што выглядае досыць дзіўна. То бок, мне падаецца, гэта быў экспромт, і ў гэты момант ад Зяленскага выйшла ўсё,
што ў яго ёсць да Лукашэнкі. Я думаю, яшчэ ёсць насамрэч нават больш, чым ёсць. І таму ён і выказаўся пра Лукашэнку і назваў яго забойцам і іншае. Ну, як мы бачым, беларускую дзяржаўную прапаганду і Лукашэнку асабіста зачапіла менавіта тое, што Лукашенко паводле Зеленскага прасіў прабачэння. Тое, што Лукашенко нам назвалі забойцам, ну, напэўна, так не закранула. А вось тое, што прабачэнне закранула вельмі моцна. Ну, гэта ў пэўным сэнсе гэта не здзіўляе. Мы ж ведаем стыль паводзіна Лукашэнкі. Лукашенко, які прабачаецца, гэта нешта, ну, зусім надзвычайнае. Думаю, зноў жа, што гэта былі эмоцыі з боку Зеленскага, але думаю, што гэта будзе працягвацца. Мы до гэтага вернемся аспекту, але вот пакуль не дышлі далёка да вось до гэтых слоў Зеленскага про тое, что нібыта Лукашенко сказаў яму у адказ на словы: ну ты ж таксама забойца, саудзельнік у вайне. Той сказаў: ну что мне зрабіць, я ж нічога не мог з Пуціна спыніць. Ну хочаш что-нибудь зрабіць, ну стукні по НПЗ. Наколькі сапраўды, вось вы думаеце, гэта магло прагучаць, ці гэта, ну я не ведаю, можа быць такі экспромт, ці можа быць мастацкая апрацоўка, назовём гэта так, размовы з боку Зеленскага. Можа такога не было, а ён там для, можа быць, эмацыйнага нейкага прыўкрашвання гэта ўсё сказаў. Таму што потым, калі прапаганда і Эйсмант каментавалі гэтую ўсю сітуацыю з НПЗ, яны ніякім чынам не ўзгадалі. Нават такое у сэнсе, што глянь, якое глупства сказаў. То есть маўчок. То есть вот што гэта, вот як вы лічыце, было, не было, што за гэтым стаіць? Ну і зноў жа, гэта, канешне, спекуляцыі, было или не было, але калі зноў жа чалавек пачынае там нешта прыдумляць, так, і загадзя прыдумляе, гісторыя выглядае галоўным... Яна выглядае больш гладка, назовем гэта так, чым было. У тое, што ішло ад Зеленскага, ну гэта, напэўна, былі нейкія ўрыўкі. Гэта далёка не ўсё, што там было. Некаторыя рэчы выглядаюць сапраўды праўдападобна. Што тычыцца гэтай гісторыі з НПЗ, ну яна мне па шчырасці не да канца зразумелая. Тое, што Лукашенко там казаў пра тое, выбачаўся, ну, магчыма і выбачаўся, у прынцыпе. І зноў жа, Лукашенко гэта такі палітык, ён калі адчувае небяспеку, ён у стане сябе паводзіць досыць гнутка. Так што у гэтым сэнсе думаю, што і мог сапраўды выбачыцца. А вось што тычыцца перакласці віну на Пуціна, тут я не сумняваюся, што ён так і зрабіў, імкнуўся тлумачыць. У прынцыпе, гэта і было бачна і ў далейшых выказваннях Лукашэнкі, які ён і да сённяшняга дня раз-пораз робіць у гэтым накірунку, што вайна, я тут пры чым, мы ж нічога увогуле не зрабілі, а што я мог зрабіць. Ну, канешне, тое, як там Лукашенко паказаны, гэта яму з аднаго боку ёсць пазітыўнае, именно гэта падтрымлівае ягоны наратыў пра тое, што ён быў супраць гэтай вайны, альбо не меў аднашэння да гэтай вайны. Ну, што ж супраць вайны, ён не кажа так адкрыта, што ён быў супраць вайны, но мне падаецца, што з захаду беларуская дыпламатыя даводзіць менавіта гэта, што Лукашенко быў супраць вайны і якое ў яго тут было выйсце. Асабліва непрыемна з пункту гледжання Лукашэнкі, канешне, тое, што ён у гэтай размове, так як падае Зеленскі, выглядае слабым чалавекам, які ў Беларусі нічога не вырашае. Што ўсе рашэнні прымаюцца ў Расіі, а Лукашэнку ставяць перад фактам. Гэта менавіта тая тэза, якая вельмі шырока распаўсюджана на захадзе, што Лукашенко гэта проста марыянетка Пуціна, і гэта менавіта тая тэза, з якой беларуская дзяржаўная прапаганда і сам Лукашенко змагаюцца апошнія гады. А вось зараз яна выйшла ізноў, і, канешне, ім гэта непрыемна. Ну, ось, сапраўды, адна справа сказаць, што гэта Пуцін вінаваты, я яго ад вайны адгаворваў, а ён-то там вот пачаў яе, і другая справа, што Пуцін прыйшоў у твою хату, і з тваёй хаты, нягледзячы на тое, што ты казаў яму не трэба, ён пачаў вайну,
ён адправіў войскі праз мяжу, якую ты павінен ахоўваць. Ну як ты ахоўваеш яго, бачна, па мігрантам, конечно, і абстрэльваў потым колькі часу яшчэ ракетамі з тэрыторыі Беларусі, і ён стаяў збоку і толькі казаў: ой, Пуцін не надо, ой, Пуцін не надо, а зрабіць нічога не мог. То есть гэта выглядае як сапраўды што у, ну прынамсі у вайсковым пытанні ён нічога не вырашае. Гэта выглядае так, што калі Расіі патрэбна дасягнуць нейкіх мэтаў у Беларусі ваеннага кшталту, то яны іх дасягаюць. Гэта ўсё разбурае тую рыторыку пра Лукашэнку, які там з ядзернай зброі цяпер, які сам будзе вырашаць, куды гэтую зброю прымяняць, і іншае. То, як гэта паказаў Зеленскі, гэта выглядае зусім інакш. Што ёсць Лукашенка, у якога, напэўна, канешне, ёсць в Беларусі пэўная самастойнасць. Але што тычыцца кардынальных пытанняў знешняй палітыкі, асабліва пытанняў бяспекі, пытанняў вайны і міру, то тут да гэтага Лукашенка ніякіх адносінаў не мае. Я думаю, што калі будзе сапраўды ісці дыскусія пра магчымы удзел Лукашэнкі альбо прадстаўнікоў рэжыма у перамовах наконт Украіны, Украіна будзе сама вельмі моцна супраціўляцца і даводзіць да Захада менавіта гэты тэзіс пра несуб'ектнасць Лукашэнкі, несамастойнасць Лукашэнкі, што Лукашенка гэта проста такі дадатак да Расійскай Федэрацыі. Для Лукашэнкі гэта непрыемна. Ну і вось сённяшнее выказыванне з гэтай нагоды, відаць, вот непрыемна, а ён же ж любіць за тое, што яму непрыемна, то гэта тады абгаворваць і паказваць, які ён маладзец насамрэч. Мы все сделаем в следующей пятилетке, чтобы наша страна навсегда забыла о проблеме сохранения своей государственности. Наша страна всегда будет государством вопреки всем тенденциям на мировой арене. Такі проблема захавання сваёй дзяржаўнасці, яна існуе, і хто бы это вот мог на яе пакушацца? Ну, у Лукашэнкі ёсць адказ, відавочна, гэта Захад. Ён жа вам можа правесці лекцыю пра Польшчу, якая жадае захапіць заходнюю Беларусь, пра рэваншысцкія мары Літвы і Латвіі і іншае. Ім гэтая тэма падабаецца. Ну, што тычыцца вось гэтых слоў Лукашэнкі, я б яму, уласна кажучы, задаў толькі одно пытанне. Скажыце, калі ласка, а Владимир Владимирович таксама так лічыць і прытрымліваецца таго ж пункта гледжання, што і вы? Нешта ў мяне вось ёсць сумневы на гэты конт. Думаю, што Лукашенко для сябе зразумеў і паступова, мне падаецца, я б сказаў так, мне падаецца, ён пачынае разумець і рэфлексуе у гэтыя выказванні, якія ідуць у гэтым годзе, ён рэфлексуе менавіта ў гэтым накірунку. Гэта пытанне, ну а што будзе далей? Ну, уявім сабе, я не ведаю, насколькі гэта аптымістычны сцэнарый, но ўсё ж таки спыненне баявых дзеянняў гэта заўсёды пазітыўная з'ява. Спыніліся баявыя дзеянні ва Ўкраіне. Усё, вайна там замарозілася, большага, чым замарозка вайны, напэўна, не будзе. На якіх умовах, хто яго ведае? Ну, вайна спынілася. Што будзе такая радыкальная развязка, палепшацца стасункі паміж Захадам і Расіяй, ну, гэта з галіны фантастыкі. Новы сусветны парадак, аб якім марыць Пуцін з Лукашэнкам, я думаю, што гэта таксама з міру іх фантазій, свету іх фантазій. Добра, вайна спынілася, і што далей? Стасункі з Захадам не палепшыліся, а ён застаўся сам-насам з Пуцінам у варожым атачэнні. Бо межы Беларусі і Еўразвяза і межы Беларусі і Украіны гэта межы новай халоднай вайны, якая зараз ідзе ў Еўропе. А ён дзе? А ён на баку Расіі. А якая гэта Расія? Уласна кажучы, рэваншысцкая. Гэта вядома, там гэта асабліва ніхто і не хавае. Словы, якія Пуцін, якія часта цытуе Шольц, пра Пуціна, які лічыць недарэчным існаванне беларускай дзяржавы ўвогуле, як, дарэчы, і украінскай, абвяргаў толькі Лукашенко.
У России их ніколі не абвяргалі. І тое, як паводзяць сябе расійскія ўлады, паказвае, што яны да Беларусі ставяцца абсалютна таксама да беларускай дзяржаўнасці, як і да украінскай. Вось калі Лукашенко апынецца сам насам, ну што значыць Лукашенко? Беларусь апынецца сам насам з Расіі ў гэтым выпадку. Ну вось тады і будзе пытанне пра існаванне беларускай незалежнасці і беларускай дзяржаўнасці. А што тычыцца беларускай дзяржаўнасці, гэта ўсе фармулёўкі лукашэнкаўскія. Ну, вы ведаеце, калі паглядзець на гісторыю Беларусі і на ту ролю, якую зараз адводзіцца ў гісторыі БССР, ну дык яны ж падкрэсліваюць, што Беларуская Савецкая Сацыялістычная Рэспубліка таксама была пэўнай формай дзяржаўнасці Беларусі. Незалежнасць, яна можа і быць, як вядома, рознай. Так што гэтыя словы Лукашэнкі, яны такія дваістыя, я б сказаў так. Я хотел бы коротко вернуться до пытання вось гэта выбарчага рытуалу. Тут буквально днями з'явіўся допіс у прапагандыста Тура, дзе ён такую типа развагі дае. Можа прыйшоў час, каб усе беларускі народны сход там один, там два разы, там то на 1-2 тэрміны ён там абіраў ці прызначаў прэзідэнта краіны. Ну гэта ж все одно, там вот прадстаўніцтва народнае, гэта народ, гэта вот как бы так, ён вельмі такі розны. Што нам тут типа з гэтымі выбарамі мітусіцца, займацца? Ну вот все адно ж ёсць хурал такі. Ну так вот хай яны тут і выберуць свайго галоўнакамандуючага. Гэта на ваш погляд такія птушачкі, якія сведчаць пра намер менавіта так і зрабіць у будучае такое, закидываюць інфармацыю у паблік, каб праверыць рэакцыю? Я б сказаў так, што такія людзі, як Тур, не ведаю, Мукавозчык, Азаронак, Гіген, там можна працягваць гэты прапагандысцкі спіс, Шпакоўскі і іншыя, гэта людзі, якія дакладна разумеюць, якім паведамляюць, што хоча бачыць і чуць улада. Цяжка сябе ўявіць, што там умоўны Шпакоўскі или умоўны Гіген, или не кажучы ўжо пра умоўнага Тура, раптам высуне нейкую новую ідэю якасці эксперымента, не ведаючы, што гэта пажадана альбо заказана сверху. Ну так гэта прынамсі пажадана выказваць такія рэчы. Яны не супярэчаць ідэям, якія пануюць відавочна ў вышэйшых эшалонах беларускай улады. З таго, што кажа зараз Лукашенко, выглядае так, што ён ізноў жа сам сабой разважае наконт будучыні, якая яна магчыма. Тут могуць быць розныя фактары, якія яго прымушаюць да таго, каб разважаць на гэтую тэму. Гэта можа стан быць яго здароўя. Мы не ведаем, наколькі які ён у дадзены момант. І Лукашенко не малады чалавек, і зразумела, што праз 5 гадоў, калі ён увогуле ўсе 5 гадоў застанецца на сваёй пасадзе, наступныя 5 гадоў, не думаю, што ён будзе ў лепшым стане, чым сёння. Хутчэй наадварот. Калі ты ўжо ў такім паважаным узросце, ты мусіш нейкім чынам задумвацца пра будучыню, нават калі гэта думкі вельмі непрыемныя. І Лукашенко, мне падаецца, разумее, што трэба думаць пра нейкія планы Б, пра нейкія планы С на той выпадак, калі ён не зможа, не пажадае, не захоча ўсё, што загодна, больш заставацца на сваёй пасадзе. І тут гаворка ідзе пра тое, каб захаваць уладу, нават сышоўшы з гэтай пасады. Ну і ў гэтым сэнсе тое, што прапанаваў Тур, нібыта сам прапанаваў Тур, гэта ідзе ў гэтым накірунку. Калі прэзідэнта абірае ўсебеларускі народны сход, гэта ўсё ж такі іншая ступень легітымнасці ў адрозненне ад усенародна абранага прэзідэнта. І даже справа не ў легітымнасці, справа ў тым, як гэта ўспрымаецца. Як гэта ўспрымаецца людзьмі. Стаўленне да абраных народам прэзідэнта ўсё ж такі яно іншае, чым тое, калі вось прэзідэнта абраў, напрыклад, парламент. Звычайна, калі парламент абірае прэзідэнтаў альбо калегія выбарцаў і іншае, то гэта ў краінах, дзе пасада прэзідэнта хутчэй такая дэкаратыўная. Гэта кіраўнік дзяржавы, намінальны кіраўнік дзяржавы,
але гэты кіраўнік дзяржавы звычайным аператыўным кіраўніцтвам не займаецца. У яго, як правіла, прадстаўнічыя функцыі. Што тут мае на ўвазе тур? Звесці прэзідэнта да такіх прадстаўнічых функцый ці не? Ну, хутчэй ўсё ж таки не, бо гэта супярэчыць таму духу Канстытуцыі, якую яны абнавілі. Хутчэй гаворка ідзе пра тое, каб лепш кантраляваць ўсё ж таки вот гэтага чалавека, і каб гэты чалавек, які заступіць на пасаду прэзідэнта, не мог абапірацца на падтрымку народу, які яго абраў. Гэта ідзе ўсё ў кантэксце гэтых разважанняў Лукашэнку пра будучыню, што, магчыма, прыйдзе такі момант, калі патрэбна будзе перадаць уладу, і тут для Лукашэнкі, ну, існуе велізарная пагроза паўтарыць лёс Нурсултана Назарбаева. Так вось все, што мы зараз бачым, гэта разважанні пра тое, што калі ўсё ж таки прыйдзецца пайсці на транзіт, каб зрабіць гэты транзіт настолькі удала, каб не дапусціць памылак кіраўнікоў іншых краінаў. Ну, памылку Назарбаева можна дапусціць, калі перадаваць уладу некаму са стараны, а калі свайму Нікалаю перадаваць уладу, не дарэмна ж ён у Лагойску ў царкве там, гледзячы на Колю, сказаў: ну вот мы ж там вот маладым уладу перададзім некалі. Я думаю, што з Коляй, нават калі у Лукашэнку ўзнікае такое жаданне, ён пра гэта разважае, не атрымаецца. Тут пытанне ўзросту, тут пытанне ўзросту з аднаго боку, ўзросту Колі, з другога боку гэта пытанне ўсё ж таки ўспрымання. Мне падаецца, што Беларусь не гатовая да такога варыянту. Беларусь не гатовая вытрымаць яшчэ аднаго Лукашэнку. Вось гэтая дынастыя, тое, што можа выдатна працаваць у азіяцкім кантэксце, у афрыканскім кантэксце. Беларусь ўсё ж такі, і гэта праблема Лукашэнкі. Беларусь гэта еўрапейская краіна. Такія рэчы ў еўрапейскім кантэксце, як мне падаецца, ўсё ж такі не спрацуюць. А тое, што мы зараз назіраем, ну гэта вось гэтае ўзвышэнне Колей, гэты пэўны культ асобы, элементы нават культа Мікалая Лукашэнкі, якія прысутнічаюць, гэта адлюстраванне пяшчотнай любві бацькі да сына. Беларуская прапаганда робіць тое, што Лукашэнку прыемна. Лукашэнку прыемна бачыць, як усхваляюць яго сына. Лукашэнку прыемна бачыць, што вось яго сын нават выглядае паводле Наталі Эйсман, гэта менавіта той чалавек, які так прыняў удзел у гэтых нават у перамовах паміж Зяленскім і Лукашэнкам, што гэтыя перамовы праводзіліся праз яго. Я думаю, што гэта будзе ўзмацняцца, паколькі Лукашэнку гэта прыемна. Ён вельмі любіць Мікалая. Яму падабаецца вось гэты пазітыўны, ну нават культавы фон вакол Мікалая. Так што гэта робіцца, я думаю, не для беларускай грамадскасці, гэта робіцца для самого Лукашэнкі. Дзякуй вялікі. Амаль 2600 гледачоў у нас у прамым эфіры. Карыстаюся момантам, кажу, не сыходзьце далёка, у нас наперадзе яшчэ некалькі вельмі цікавых суразмоўцаў, цікавых эфіраў, а пакуль подписывайтеся на телеграм-канал Александра Фридмана, не забывайте подписываться на YouTube канал Еврорадио, ставьте свои подобайки, натискайте на звоночек, каб не пропустить наши эфиры, ну и расширвайте, калі для вас гэта бяспечна. Задавайте свои пытанні, будьте з нами на сувязі. Нам вельмі патрэбная зваротная сувязь ад вас. Дзякуй вялікі, спадар Александр, да сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве.